Дух Святы да нас, хай нас атуліць ласка Твая. Направіся, Дух Святы, да нас. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. У касцёле сёння ўспамінаем святую Моніку. Ёсць у нас парафія, якая Моніка спявае. Моніка? Збежаванне. Моніка, ну такая ласка расказвае за Моніку. Была маці святога Аўгусціна, 40 гадоў свайго жыцця прысвяціла у слёзах, плачучы і молячыся за свайго сына. Вымаляла для яго святасць, навяртанне да Пана Бога. Але кроме гэтага, апрача гэтага, яе малітвы прычыніліся да яе асабістай святасці і яе жыццё. Таму мы яе сёння ўспамінаем, а заўтра будзем успамінаць святога Аўгусціна ў сённяшняй малітве, так званай у калекце, которая называется молитва перед читаниями, будзе гучаць, што і Моніка, і Аўгусцін разам яны будуць у сённяшняй малітве успамінацца, але ў спосаб асаблівы заўтра будзем успамінаць святога Аўгусціна. Просім, каб праз іх альбо яе заступніцтва мы таксама не паддаваліся ў нашых малітвах, даверыліся Пану Богу усе нашыя справы, нашыя сем'і і вытрывала маліліся аб тым, калі гэта будзе згодна з воляй Пана Бога, то, напэўна, Бог гэта нашыя малітвы выслухае і ўчыніць так, як гэта будзе падабацца добраму і міласэрнаму Богу. Гэту святую імшу праз заступніцтва святога Арханёла Міхала спрабую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі яму прадстаўленыя, перапросім за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа з уцяшэння змучаных, Ты міласэрна выслухаў святую Моніку, калі яна са слязамі на вачах прасіла аб ласцы навяртання свайго сына Аўгусціна. Учыні, каб праз заступніцтва гэтых святых аплаквалі мы свае грахі і атрымалі Тваё прабачэнне праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне другога паслання святога апостала Паўла да Тэсаланікійцаў. Просім вас, браты, наконт прыйсця нашага Пана Езуса Хрыста і нашага сходу перад Ім, каб вы так хутка не гублялі розуму і не хваляваліся ні за духа, ні за слова, ні за быццам бы нашага паслання, што, маўляў, настаў дзень Пана. Няхай ніхто не зводзіць вас ніякім чынам. Для таго і пакліканы вы Евангеллем нашым, каб атрымаць славу нашага Пана Езуса Хрыста. Таму, браты, стойце і трымайцеся традыцый, якіх навучыліся праз слова ці праз пасланне наша. Сам Пан наш Езус Хрыстус і Бог Айцец наш, які палюбіў нас і даў вечнае суцяшэнне і добрую надзею ў ласцы, няхай заахвоціць сэрцы вашы і ўмацуе вас у кожнай справе і ў добрым слове. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан прыходзіць судзіць зямлю. Пан прыходзіць судзіць зямлю. Кажыце між плямёнамі: «Пан валадарыць». Ён сусвет умацаваў, каб не пахіснуўся. Ён будзе судзіць народы справядліва. Пан прыходзіць судзіць зямлю. Няхай радуюцца нябёсы і весяліцца зямля. Няхай шуміць мора і ўсё, што яго напаўняе. Няхай цешыцца поле і ўсё, што на ім. Пан прыходзіць судзіць зямлю. Няхай усклікаюць тады ўсе дрэвы лясныя перад абліччам Пана, які прыходзіць судзіць зямлю. Ён будзе судзіць свет справядліва, а народы паводле сваёй праўды. Пан прыходзіць судзіць зямлю. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Жывое Слова Божае і дзейснае, здольнае судзіць думкі і намеры сэрца. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус прамовіў, кажучы: «Гора вам, кніжнікі і фарысеі крывадушныя, таму што даеце дзесяціну з мяты і анісу і кмену, але абмінаеце тое, што важнейшае ў законе: правасуддзе, міласэрнасць і веру. Гэта трэба было бы рабіць, а таго не абмінаць. Сляпыя правадыры, якія адцэджваеце камара, а праглынаеце вярблюда. Гора вам, кніжнікі і фарысеі крывадушныя, таму што звонку ачышчаеце кубы і місы, а ўнутры яны поўныя драпежнасці і нястрыманасці. Сляпыя фарысеі, спачатку ачысціце кубак унутры, каб ён стаў чыстым і звонку». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Просім вас, браты, наконт прыйсця Пана нашага Езуса Хрыста і нашага сходу перад Ім, каб вы так хутка не гублялі розуму і не хваляваліся ні за духа, ні за слова, ні за быццам бы нашага паслання, што маўляе, настаў дзень Пана. Вось першая праблема, якую парушае святы Павел у пасланні да тэсалонічанцаў. Памятаем, учора было прывітанне прыгожае, была пахвала Павла, хваліць за шмат рэчаў гэты народ, за ўсё добро, якое ён там вылічвае, тое, што не губляецца. А сёння мы ўжо чуем. Пасля гэтай пахвалы ёсць і ўпамін. Упамін братэрскі, не так, што не так паступаеце, не так робіце, але просім вас, браты, як просьба, не як нагана зверху, не як таго, што хтосьці трактуе цябе з гары, бо я ведаю, як паступаць, а вы нічога толькі не ведаеце. Але прашу вас наконт прыйсця Пана нашага Ісуса Хрыста. Першая і падставовая рэч, што ўжо думаюць, што настаў дзень Пана. І народ у тэсаланічанцаў перастаў працаваць. Як дзень Пана, то дзень Пана. Працаваць не будзем. Зараз Пан прыйдзе, нас отсюда хоп, до неба, и трындец, хватит працаваць. А оказывается, что, браты и сестры, не так Павел піша. Павел далей будзе пісаць, каб вы выконвалі сваё пакліканне, да якога пакліканы Евангеллем. Каб вы выконвалі волю Пана нашага Ісуса Хрыста. І ў гэтым чакалі надыходу Пана. Сам Пан наш Езус Хрыстус, і Бог, Айцец наш, які палюбіў нас і даў вечнае суцяшэнне і добрую надзею ў ласцы, няхай захоўвае сэрцы вашы і ўмацуе вас у кожнай справе, якую будзеце паднімаць і рабіць. Не паддавайцеся так лёгка, што не трэба ўжо працаваць, што ўжо дзень Пана настаў. Але выконвайце тыя абавязкі, якія ёсць. Гэта тычыцца і нас, браты і сёстры, каб мы таксама так лёгка не паддаваліся таму, што гэты свет можа нас справакаваць, чаго нас можа вучыць, што можа паказваць, што можна і менш можа запаведзі можа захоўваць, можа менш там старацца быць, захоўваць запаведь любові да бліжняга чалавека, можа больш думаць пра сябе ўсё, уже свет такі паглядзіць, што ўсе сёння думаюць каждый пра сябе, не. Гэтага няма. І пра гэта таксама напамінае нам сёння Павел, каб мы далей прыпомнілі, для чаго мы пакліканыя як людзі і як дзеці Божыя. Ніхто нічога не адмяняў. Як людзі, Бог нас паклікаў, каб мы размнажаліся і ўтваралі гэтую зямлю, каб яна была нам падуладнай, каб нам было прыемна ў ёй жыць. Это наше людское пакліканне. Пакліканне дзеці Божых, каб мы дайшлі да валадарства Божага, для якога мы пакліканы як дзеці Божыя. Нашы два пакліканні. І Павел Святы на гэта звяртае ўвагу, каб розныя бабы гэтага свету, прыемнасці нас не адцянулі ад гэтай сапраўднага паклікання, ад якога мы пакліканы двуйнас. Каб здабывалі сабе гэты свет, ніхто не забараняе, каб мы яго здабывалі. Есть Бог, калі паклікаў, здабывайце гэты свет. Чыніць яго падладным, гэта і ёсць здабыць гэты свет. Можна быць сапраўды і дырэктарам, можна быць і князем, але трэба ўмець паступна кіраваць суполкаю альбо якойсьці там часцю зямлі, так далее, і так далее. Пра гэта трэба памятаць. Гэта і ёсць пакліканне, яно вынікае з паклікання. А той, хто падуладны, павінен быць падуладным, бо гэта яго пакліканне, быць падуладным. І пра гэта гаворыць сам Павел, просіць і напамінае. Чаму? Бо у добрай ласцы, у добрай надзеі няхай сэрца захоўвае вас Бог і ўсе справы, якімі вы пакліканы. Таму, браты, стойце і трымайцеся традыцый, якіх навучыліся праз словы ці праз пасланне наша. Трымайцеся в традыцыі тых, якія ёсць. Тыя, якія нам перадалі, можа, нашы дзяды, бабулі, альбо тыя дзесьці, якія мы прачыталі, дзесьці, можа, пачулі ў гасцей, дзесьці, можа, на якісь рэкалекцыі, не ведаю, яшчэ, можа, якісь фільмы добры глядзелі і убачылі потом любоў в наше жыццё. І уже дзесьці потом павучалі хадзіць себе. Вот гэтага мы будем трымацца, это і ёсць наша традыцыя. Традыцыя — гэта падстава будзе хрысціяніна, каб мы нашы традыцыі не адводзілі. Не толькі былі эгоістычныя, але ёсць таксама традыцыя, якую Хрыстос захоўвае. Яна, можа, нідзе не прапісана, але традыцыя гаворыць, напрыклад, у пятніцу у нас, католікаў, только на Беларусі, у Польшчы, яшчэ, можа, на Украіне не есть, не споживать мясо, поститься. У других странах в пятницу могут есть мясо, але постятся чогось другого, бо кожен мае на свой пост, свой спосаб, якісь чогось адказваецца, штосьці касцёл наказвае, што чыніць. А ў касцёла з'яўляецца біскуп, который кіруе на чале кожнага государства за дазволам стаіцы апостольскай. За дазволам стаіцы апостольскай. Просім, браты і сёстры, каб мы не ламалі нашы традыцыі, ні сямейныя, ні хрысціянскіх, ні людскіх, але трывалі ў добрай справе, бо да гэтага нас паклікаў і не толькі, але таксама і заахвочвае сэрца наша, і ўмацоўвае Бог кожную нашу справу, калі мы будзем так чыніць. Амэн. Праз заступніцтва святой Монікі, маці святога Аўгусціна, просім Езуса за ўсіх людзей на зямлі. Молімся за святы Касцёл, каб, абвяшчаючы свету вучэнне Хрыста, ён яднаў людзей у веры і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх хрысціян, каб іх праца ў Касцёле і свеце была ацэнена належным чынам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх маці, каб Бог выслухаў іх малітвы, якія яны ўзносяць да Яго за сваіх дзяцей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўдоў, каб яны сустрэлі ў супольнасці Касцёла добразычлівае сэрца і дапамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас удзельнікаў святой літургіі, каб мы ў нашым штодзённым жыцці садзейнічалі усталяванню справядлівасці і супакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, давяраючы святому Арханёлу Міхалу ўсе нашы інтэнцыі, якія былі прадстаўлены, просячы аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, аб навяртанні ад выйсця з розных залежнасцяў гэтага свету для жывых, таксама здароўя душы і цела для памерлых, радасці ў валадарстве з усімі святымі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу Хрысце, прымі нашы пакорныя просьбы і праз заступніцтва святой Монікі адары нас ласкай шчырага навяртання, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Амэн. Аднаві маю надзею, запалі ва мне любоў, Пане, дай жывую веру, каб ёй жыць слухаў. Я знаю, Ты любіш мяне, я знаю, Ты чуеш мяне. Мой Езус, яднайся са мной, жыві ўва мне. Я знаю, Ты любіш мяне, я знаю, Ты чуеш мяне. Мой Езус, яднайся са мной, жыві ўва мне. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, адзначаючы ўспамін святой Монікі, мы прыносім Табе гэтую ахвяру, пакорна Цябе просім. Прабач нам нашы грахі і адары нас збаўленнем праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і славенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, у супольнасці святых ззяе Твая слава, бо увенчваюць іх заслугі, Ты вянчаеш плён Тваёй ласкі, іх жыццё Ты даеш нам як прыклад, праз іх заступніцтва нам дапамагаеш, а ў супольнасці з імі даеш нам абяцаную спадчыну, іх сведчанне дае нам сілу, каб мы маглі перамагчы ў духоўнай барацьбе і разам са святымі атрымаць неўвядальны вянок хвалы праз Хрыста Пана нашага. Таму з анёламі і арханёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна ва вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя. Просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаю смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягу. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, святой Монікай, благаслаўлёным ксяндзом Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус, Ойча наш, Каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана. Няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Пане добры, як ты, благаслаўлёны паўсюды касцёла, бо праўды бязмежна ты палюбіў нас, бязмежна ты палюбіў нас. Ты панушы на пустыні Божа, там мы ў шляху да неба сілы. Ты маннай стаў пандроўнікам галодным, для тых, што вечна мы з табой хацелі. Пане добры, як хлеб, будзь праслаўлёны паўсюды касцёла, бо так бязмежна ты палюбіў нас, бязмежна ты палюбіў нас. Ікона радуюцца людзі, са спевам пахне свежым хлебам. Хай алтаром зямля ўся наша будзе, а хлеб камуняй тым, хто прагне неба. Пане добры, як хлеб, будзь праслаўлёны паўсюды касцёла, бо так бязмежна ты палюбіў. Молімся. Усемагутны Божа, асвячай і натхняй нас праз найсвяцейшы сакрамант, які мы прынялі ў дзень успаміны святой Монікі, каб мы заўсёды палалі святымі імкненнямі і былі шчодрыя на добрыя ўчынкі праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Свяцейшага Сына, Святый Небесный Пригода Сына Сварожия, услажи нас, дай силу нам, Азиме Тройцы, Богу святый, до века на все веки, коли закончится наш шлях земли, благодарство, слава прими. Амэн. Пане Езу Хрысце, прыходзім, каб дзякаваць Табе за ўсё, што Ты даеш кожнага дня нам, за тое, што ёсць прысутны сярод нас, што паказваеш нам, як мы маем па-сапраўднаму любіць адзін аднаго, і даеш прыклад не на словах, але на сваім жыцці, што аддаў самога сябе аж да апошняй хвіліны свайго жыцця, да апошняй кроплі крыві сваёй, захацеў адарыць нас жыццём, незвычайным жыццём, якога мы тут на зямлі ніколі не закаштуем, а можа, задатак дзесьці в якіхсьці момантах нашых жыцця перажываем. Просім, каб мы маглі дайсці да таго, да чаго Ты нас паклікаў. Самі не ўмеем просіць, таму прызываем сёння ўсіх нашых святых і заступнікаў, асаблівы спосаб праз заступніцтва святога Арханёла Міхала. Няхай адорыць нас патрэбнымі ласкамі, якімі Ты яму дасі, каб мы маглі змагацца ў нашым жыцці, маглі пераадолець зло, нашы грэшныя звычкі, каб мы маглі пераадолець нашу хцівасць, нячыстасць, занятасць, неўмеркаваны свет у ежы і піцці. Дай нам, святы Арханёле Міхале, сілу і адвагу, каб мы маглі адарчыцца ад зла, якое ў гэтым свеце так моцна спакушае кожнага з нас. Дай, каб мы былі вернымі Твайму закліку. Хто, калі не Бог? Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Належную пашану аддайма Пану, Каралю Анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафінаў праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану, Каралю Анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам, хорам хэрувімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам хэрувімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам хэрувімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Хвалім Анёлам. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Хвалім Анёлам. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Хвалім Анёлам. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю Анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуцяў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуцяў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуцяў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю Анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю Анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю Анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Са святым Арханёлам Міхалам праслаўляем Цябе, Пане, на ўсіх алтарах свету. Са святым Арханёлам Габрыэлем дзякуем Табе, Божа, за цуд услаўлення. Са святым Арханёлам Рафалам молімся за народ, які пілігрымуе да нябеснага валадарства. Са сваім анёлам-ахоўнікам перапрашаем Цябе, Божа, за нашы грахі. Серафімы, хэрувімы, троны панавання, валадарствы, магуця, княствы, арханёлы і анёлы, благаслаўце Пана навекі. Аб ласцы, цвярозасці ў нашых сем'ях, у нашай парафіі, ва ўсім свеце. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы. Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны, заразы, барані нас, Божа. Ад грахоўнай і беспацярпнай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Божа, просім, выслухай нас, Божа. Малітва да святога Арханёла Міхала, апекуна Беларусі. Святы Арханёле Міхале, князю войскаў анёльскіх, прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры. Яны ж былі створаныя на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць і ўваскрасенне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначанага на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб супакоі, каб перамог уладу сатаны сябіту хаосу, і каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай беззаганная Панна, апранутая ў сонца каралева анёлаў, праз цябе струшчыць галаву антыхрысту і абароніць тваіх зямных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы Арханёле Міхале, абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашыя просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа, будзь нам абаронай, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі Твайму закліку: «Хто ж, калі не Бог?» Таямніцу сакрамэнта Госпада сябе, траціць старое права, Божа, новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святла веры прынясе, Богу вечнага мудрасці, благаслаўленне і хвала і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Будзь заўсёды пахвалёны. Усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь. Заўсёды пахвалёны ўсімі намі, праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамант наш нябесны тэстамэнт. Бо заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамант наш нябесны тэстамэнт. Заслугі Святы наш Мікалай, малітвы Бога ўзнясі, ратуй, калі ўздымуцца хвалі, моцаю Божай разбрані, заступнік святы наш Мікалай, малітвы Бога ўзнясі, ратуй, калі ўздымуцца хвалі, моцаю Божай зло разграмі, заступнік святы наш Мікалай, малітвы да Бога ўзнясі.